Рада ўсіх вітаць. Спадзяюся, што у вас таксама сонейка, як у нас сёння ў гародні, так сонейка і так ужо вясна уступае ў свае правы, ўжо такія вылазяць у нас зелёненькія такія маленькія лісточкі. Ужо ты выходзіш на двор і адчуваеш, што ўжо вось яна прыйшла вясна. Ну і сёння я прапаную вам далей пазнаёміцца больш падрабязна з лёсам Леніна, з некаторымі старонкамі яго жыцця, не як рэвалюцыянера, а як чалавека і мужчыны. І мы ў мінулы раз з вамі размаўлялі, што сям'я Ульянавых пасля смерці мужа, бацькі і старэйшага сына, яна пераўтварылася ў такую рэвалюцыйную ячэйку. І гэта такі унікальны вельмі выпадак, калі члены адной сям'і ствараюць такую сур'ёзную партыйную ячэйку, і ўсё жыццё гэтай сям'і было прысвечана менавіта таму, каб зрабіць жыццё Владзіміра Ульянава максімальна, так скажем, зручным, прыстасаваным для яго дзейнасці. Зноў жа хочу сказаць, што вельмі ўразіла мяне тое, што мама Леніна проста прыняла выбар сваіх дзяцей стаць рэвалюцыянерамі, таму што мы казалі, што сама яна так скажем, і паходжанню, і па поглядам была далёка не рэвалюцыянерка, але таксама мела такі вельмі сур'ёзны, такі ўнутраную моц прыняць вось гэты цяжкі выбар сваіх дзяцей, таму што яна добра разумела па прыкладзе свайго старэйшага сына, чым гэта можа скончыцца. Тым не менш не пераконвала, а проста прыняла выбар сваіх дзяцей. І вось у каго ёсць дзеці, унукі, то мы з вамі ведаем, як цяжка гэта зрабіць, проста прыняць выбар, а не пачаць пераконваць, прыводзіць аргументы, чым гэта можа скончыцца, а гэтым і скончыцца, і якія могуць быць наступствы. Вось маці Леніна, яна пайшла па іншаму шляху. І акрамя мамы і акрамя двух сясцёр, потым вось да гэтай ячэйкі далучыцца яшчэ адна жанчына, якую мы з вамі вельмі добра ведаем. Гэта Надзея Канстанцінаўна Крупская, якая прысвяціць Леніну ўсё сваё жыццё, і якая, так скажем, якую спачатку мама прыме насцярожана, і убачыць яна Надзею Крупскую упершыню толькі у 1800, я вам зараз прыгадаю, 1894 годзе. У 1893 Ленін пераедзе ў Петербург. Надзея Канстанцінаўна, яна ўжо будзе такім, так скажем, актыўным дзеячом марксісцкага руху у Петербурзе. Яна ўжо будзе як 3 гады весці вось гэтыя заняткі ў нядзельнай школе для рабочых за Невскай заставай. І калі Ленін яе ўбачыць, ось яны прыкладна аднолькавага ўзросту. Крупская была старэйшая за Леніна на 1 год. Ленін нарадзіўся ў 1870, Крупская ў 1869 годзе. І яна ўжо на момант прыезда Леніна будзе ўжо такая дастаткова вядомая барышня ў гэтым асяродку, таксама дваранка па паходжанню, але з такой прагрэсіўнай сям'і. Бацька, хаця і, так скажем, пажыў не так доўга, але быў такім дэмакратам, быў блізкі да народнікаў. І, так скажем, цяжкая праца мамы для того, каб даць Надзеі адукацыю. А я хочу вам прыгадаць, што Надзея Крупская залатым медалём скончыла прыватную жаночую гімназію княгіні Абаленскай. Таксама была адукаваная барышня. І вось яны сустрэліся на адным з, так скажем, заняткаў гэтых гурткоў. І Ленін звярнуў на яе ўвагу не таму, што яна была міленькая, а звярніце, калі ласка, ўвагу на фотаздымак Надзеі Канстанцінаўны Крупскай у маладосці. Яна была, такая міленькая, можна нават назваць прыгожай. У яе былі вельмі добрыя валасы, такая добрая скура, такая мілавідная, такая барышня.
Ну, Леніна прывабіла ў ёй і паразіла ў Надзеі Крупскай яе выключная працаздольнасць і арганізаванасць. То есть ён не звярнуў увагу на вось гэтую знешнасць, да, ён звярнуў увагу на вось на працаздольнасць і арганізаванасць. Ён напіша пра яе маме, што она не была красавіца, но обладает острым умом, эрудыцыяй і фенаменальнай памяццю. Ну і вось яны пачынаюць супрацоўнічаць. Крупская будзе арыштавана ў 1896 годзе. Ну і яна магла выбраць, куды яна паедзе, у ссылку, Уфу или Шушынская, і яна выбрала Шушынская. Як да гэтага аднеслася Марыя Александровна? Марыя Александровна, ну зноў жа кажу, яна приехала навестить Владимира в 1894 году и убачила там Надею Крупскую. І яна падалася маме Леніна занадта казённай і аскетычнай, вельмі сціпла апранутая. Яна ўжо насіла акуляры, сур'ёзная, уся паглыбленая ў рэвалюцыйную працу. Ну, не было ў ёй такой лёгкасці, светкасці, такой скажем, эмпатіі, такой эмпатычнасці, якую хацела бачыць маці для свайго сына. Аднак, што цаніла маці Леніна у патэнцыяльнай невесткі? Яна цаніла адданасць сыну. На самой справе ўсё жыццё Крупскай гэта будзе служэнне Леніну. І гэта значыць, што вось у гэтай, так скажам, трыумвіраце, дзве сястры і маці, з'явілася яшчэ чацвёртая жанчына, якая ўсё сваё жыццё, кожную гадзіну свайго жыцця яна паклала на алтар служэння Леніну. Ну і менавіта быў у Крупскай адзін мінус, конечно, не можа быць усе плюсы. Яна была абсалютна не прыгатаваная да бытавога жыцця. Яна не ўмела весці дом, яна не ўмела гатаваць, і таму, напрыклад, у ссылку потым, калі ўжо адбудзецца, калі Крупская прыедзе ў Шушынскае да Леніна, адбудзецца вянчанне, хаця абодва атэісты, але умова таго, што Крупская застанецца ў Шушынскам, гэта толькі вянчанне на легальных падставах. Так вось пасля гэтага ў Шушынскае прыедзе маці Надзеі Канстанціновны, якая будзе весці гаспадарку, таму што Надзея гэтага будзе проста не ўмець рабіць. І што свекро, да, што Марыя Александровна, яна цудоўна разумела, што Надзея гэта не проста жонка, а соратнік, гэта асабісты сакратар, шыфравальшчык, сувязны і ахоўнік. Да? Яна бачыла, як Крупская беражэ здароўе Владимира, як яна арганізоўвае яго быт разам з мамай і працуе разам з ім. Ну і вось Марію Александровну і Надзею маладзенькую аб'яднала адно, гэта клопат аб паводзе. З боку мамы, я прыгадаю, гэта была фінансавая дапамога, да, таму што менавіта яна утрымоўвала ў большасці сваёй фінансава сям'ю сына, а Надзея гэта штодзённасць, да, гэта штодзённая арганізацыйная і палітычная праца. І вось яны працавалі як каманда, і вось Надзея, яна ўвайшла ў гэтую каманду. Самая далікатная тэма, якая была вось у гэтым саюзе, гэта дзеці. Марыя Александровна марыла аб унуках, але ў 1899 годзе у ссылке у Крупскай пачынаюць праяўляцца першыя прыкметы хваробы. Гэта такое даволі цяжкае захворванне эндакрыннай сістэмы, якая закранае і рэпрадукцыйную функцыю, гэта базедава хвароба. І вось гэтая хвароба, якая будзе вельмі, скажем, потым уразліва праяўляцца у больш сталым узросце, нават знешне, у Крупскай, ўсё гэта рабіла нараджэнне дзяцей проста немагчымым. І як у гэтым плане павяла сябе Марыя Александровна, як заўжды.
Яна проста прыняла. Яна прыняла гэтую сітуацыю, і вось гэтая трагедыя, можна сказаць, яна нават наблізіла адзін да адну сваіх гэтых жанчын. Вось і ведаеце, вось немагчымасць мець дзяцей, на мой погляд, магла перанесціся, вось гэтае нерастрачанае мацярынства магла перанесціся на клопат аб Леніне. Такая сублімацыя адбылася, да? І маці ў сваіх лістах писала: присматриваясь к тому, как Надя умела окружать Володю заботой, не навязывала ему своего присутствия в моменты работы, как она во всем с ним соглашалась, я могу сказать, она удивительно умеет сочетаться с малейшими оттенками его потребностей. С 1901 года пачынаецца эміграцыя, і роля Крупскай, Леніна эміграцыя, да, роля Крупскай становіцца вельмі вызначальнай. Яна вядзе гіганцкую перапіску, гіганцкую. Уявіце сабе, да 300 лістоў у месяц, лісты пісьмы па-рускі, да? Куды гэтыя лісты, куды гэтыя пісьмы яна адпраўляла? Гэта партыйныя ячэнкі ў Расіі. Яна выкарыстоўвае тайнапіс, шрыфты, шифры і вось гэтыя сімпатычныя чарніла, малако і лімонны сок. Да? Памятаеце тое, што вось Ленін ўжо на пачатку 90-х гадоў ужо рабіў. У яе, у Крупскай, была фенаменальная памяць, і яна памятала паролі, яўкі, клічкі, і яна захоўвала архіў. Яна удзельнічала ў рэдактаванні газет «Іскра», «Вперед», «Пролетарий». Яна пісала артыкулы туды, вось тыя артыкулы, якія тычыліся пытання асветы. Вось яна так пісала. Ну і трэба сказаць, што вось калі ў яе яшчэ ў Шушынскам праявілася вось гэтая базедава хвароба, якая прывяла да пучаглазія, да тахікардіі, і ведаеце, першыя мінушкі партыйныя, у тым ліку, да, такія, якія замацаваліся за Крупскай, даў ёй Ленін. Ён называў яе рыбай ці мурэнай. І гэта было, я, на мой погляд, я лічу, што гэта было абідна, да, таму што гэта падкрэслівала фізічныя недахопы. Да, то есть ён узяў сабе, так скажем, партыйную мінушку ад ракі, там, да, там спачатку ці розныя ёсць версіі, а сваёй жонцы ён даў такую клічку. Ну і трэба сказаць, што, крышачку завершу пра Крупскую, да. Пасля 17-го года яна атрымала рэалізацыю сваёй мары, таму што, зноў жа, хачу яна сказаць, што яна вельмі сур'ёзна займалася пытаннямі педагогікі, і яна хацела стварыць новую такую справядлівую сістэму адукацыі. Яна была намеснікам наркома асветы Луначарскага, і мы можам называць Крупскую ўжо пасля 1917 года такім архітэктарам савецкай школы. Яна на самой справе даволі сур'ёзна змагалася з непісьменнасцю. Вось тое, што мы з вами памятаем як лікбез, да, ліквідацыя безграмотнасці. Яна выступала за стварэнне адзінай трудавой школы і за бясплатную усеагульную адукацыю. Яна адстаивала ідэі гуманнай педагогікі, гэта павага да асобы дзіцёнка, гэта развіццё самакіравання і адмова ад вось гэтай муштры. І ў яе была любімая фраза, якую яна вельмі часта паўтарала. Яна казала, уся сістэма адукацыі і наогул усё жыццё павінна было пабудавана так, каб дзіцёнак быў шчаслівы. Вось гэтая фраза, трэба, каб дзіцё было шчаслівым. Нягледзячы на тое, там не са сталетнім. Менавіта Крупская потым будзе ствараць сістэму внешкольнай адукацыі, бібліятэкі, дзіцячыя клубы, гурткі, піянерскі рух
Ну і яна выступала за піянерскую арганізацыю, але яна выступала супраць таго, каб гэтая арганізацыя была мілітарызавана і каб не стварылася вось гэтая бюракратыя, якая потым і стварылася. Напрыклад, яна будзе вельмі сур'ёзна спрачацца з Макаренка. Мы ўсе ведаем с вами Макаренка, сістэму Макаренка, педагагічная паэма, флагі на башнях, да, хто з вас чытаў. Вось гэтая сістэма працы з беспрытульнікамі, да, беспрызорнікамі. Праз вось сістэма Макаренка гэта выхаванне праз такая ваенізіраваная дысцыпліна і калектыўны, так скажем, уздзеянне на гэтага чалавека. І яна выступала супраць такой сістэмы Макаренка. Яна лічыла, што гэтая сістэма вельмі жорсткая. Ну і вось гэтая дыскусія Макаренка з Крупскай гэта такая класічная дыскусія ў гісторыі педагогікі. І калі вось пачытаць гэтую дыскусію, то, ведаеце, такія пытанні даволі актуальныя і да сённяшняга часу. Таму што прыгадаю, што сістэма Макаренка атрымала такую вельмі шырокую вядомасць, папулярнасць. Ну, а Крупская казала, што можа быць у некаторых выпадках яна можа быць дзейснай для вось дзяцей, якія вось у свой час апынуліся ў такіх складаных жыццёвых умовах, але распаўсюджваць яе для ўсіх дзяцей, якія, так скажем, не маюць такой траўмы у дзяцінстве, ну, гэта неправільна, да, што гэта не эфектыўна. Пасля са смерцю Леніна у Крупскай пачнецца новая трагічная глава. Яна будзе такой захавальніцай заветаў, яна будзе імкнуцца захаваць дух ленінскіх ідэй, і яна выступае супраць роста бюракратыі, супраць фальсіфікацыі гісторыі партыі, і яна напіша мемуары, якія будуць называцца «Воспоминания о Ленине». Ну, ведаеце, карысны фактамі, але крышачку такая ідэалізацыя ідзе вобраза Леніна. Ну, мы не можам у гэтым яе абвінавачваць, таму што, зноў жа паўтаруся, ўсё жыццё Надзеі Крупскай гэта служэнне аднаму чалавеку. Служэнне і адданасць. І ў вельмі складаных умовах, аб якіх мы с вами сёння будзем казаць. Я думаю, што вы ведаеце о яе канфлікце са Сталіным. Ну, вы ведаеце, што Сталін нават назаве яе старой дурай. Вось, і што будзе, да, іх адносіны будуць непрымірымымі. Яна публічна асудзіць разгром ленінградскай апазіцыі, гэта Зінов'еў і Каменеў, які будзе ў 26-м годзе. У 30-е гады яна будзе заступацца, ну, па крайней мере, рабіць спробу заступацца за рэпрэсаваных старых бальшавікоў. Яна будзе пісаць Сталіну вельмі гневныя лісты. Будзе вядома яе фраза «Володя очень ценил Ильича, и он бы никогда не позволил себе такого отношения с людьми, как ты». Вось, ну, трэба сказаць, што памятаеце яе ліст да 20-го съезда, дзе яна напісала, што Сталіна ні ў коім разе не трэба дапускаць да ўлады, да? Ну, што цікава, Сталін у той час быў сакратаром. І яна перадала гэты ліст Сталіну для таго, каб ён яго, так скажем, зарэгістраваў у гэтым сакратарыяце і перадаў далей съезду. Ну і як мы с вами памятаем, гэты ліст мы с вами пабачым у пачатку 90-х гадоў. Будзе існаваць нават такое паданне о яе смерці. Нягледзячы на яе хваробу, яна адчувала сябе, скажем, больш-менш нармальна. І яна памерла напярэдадні свайго 70-годдзя. На юбілейным банкеце яе пачаставалі тортам, ад якога ёй стала блага.
ну, дрэнна, скажем, по-руску. Слово «блага» по-беларуску означае «плохо» по-русски. Да? Так вось ёй стала блага, і памерла яна ад перытаніта. Такі дыягназ быў ёй пастаўлены. Ну, ёсць такія падазрэнні, што вось гэты торт можа быць спецыяльным, вось, і на карысць той, хто прытрымліваецца гэтай версіі, кажуць, што на карысць гэтай версіі кажуць, так скажем, што цела Крупскай крэміравалі, а урну з прахам памясцілі ў крамлёўскую сцяну. Гэта, так скажем, такая была канчатковая кропка нейтралізацыі незручнай фігуры. Ну і у чым парадоксы і цікавыя рысы характара Крупскай. Гэта феміністка да рэвалюцыі і кансерватар пасля рэвалюцыі. У маладосці яна напіша працу «Жанчына-работніца», гэта 1901 год, і будзе адстойваць роўнасць жанчыны і мужчыны. Ну, у 20-е гады яна будзе той, хто будзе не падтрымліваць радыкальныя праекты адмірання сям'і, праекты вось гэтае свабоднага кахання, і будзе выступаць за захаванне такога традыцыйнага моцнага шлюбу. Яна будзе вельмі аскетычна ў быту. Усё жыццё яна будзе жыць больш, чым сціпла. Пасля смерці Леніна яна адмовілася ад прывілегій як жонка вождя. Яна будзе працягваць працаваць у наркампросе і ездзіць на трамваі. Яна, між іншым, была дзецкай пісьменніцай і напісала некалькі такіх мілых і разумных кніг для дзяцей. Напрыклад, яна напісала гісторыю жыцця Леніна для маленькіх. Некаторыя гісторыкі называюць яе вельмі цікава. Яны называюць «Цень, якая стала калонай». Яна сумленна адышла ў цень Леніна, но дзякуючы свайму розуму, працаздольнасці і прынцыпіяльнасці, яна стане адной з самых паважаных, а потым адной з самых трагічных фігур у гісторыі Савецкага Саюза. І даволі часта яе называлі сумленнем партыі, нават у самыя такія цяжкія гады сталінскага тэрору. Ну і Надзея Крупская – гэта прыклад таго, як асабістая гэтая адданасць пераплавілася ў грамадскае служэнне. Яна была не толькі спутніцай вождя, а паўнапраўным стала такім саўтарам яго жыцця і працы. А потым, пасля яго смерці, адной з апошніх такой захавальніцай ідэалаў, якія яна сама, у прынцыпе, і дапамагала залажыць, і у якіх бачыла, што асабліва пры Сталіне яны пачынаюцца скажацца вельмі сур'ёзна. Ці у тым, наколькі гэтая жанчына была паглыблена вось у жыццё свайго мужа і прымала яго выбар, гэта гісторыя, канешне, Леніна і Арман, пра якую мы сёння і паразмаўляем. Элізабет піше де Эрбанвіль. Вось мы бачым яе маленькай, будучая соратніца Ілліча, нарадзілася ў Парыжы у багемнай сям'і. Па розных крыніцах яе бацька, у адных крыніцах называецца оперным тенарам вядомым Тэадорам де Энбервілем, які адклікаўся на сцэнічнае імя Тэадор Стэфан. Па другім крыніцам бацька быў кампазітарам. У прынцыпе, вядомым кампазітарам, у прынцыпе, гэта магло і сумяшчацца. Мама, актрыса і харыстка, а пазней настаўніца пення Наталі Вільт. У такім чынам у жылах маленькай Ліз была французская кроў адца і англа-французская па лініі маці. У 5 гадоў Элізабет і 2 малодшыя сястры засталіся без бацькі. Іх бацька Тэадор скарапасцічна памёр. Наталі аўдавела, зноў жа, прыгадаю, яна была настаўніцай пення, заробак у яе быў маленькі, і яна не смагла утрымоўваць дзяцей.
не змагла ўтрымоўваць дзяцей, было вельмі вельмі ёй у гэтым плане цяжка. І тут прыйшла ёй на дапамогу сям'я. Прыйшла на дапамогу сям'я, і адна з родственніц, гэта цётушка, якая на той час працавала гувернанткай і настаўніцай пення ў Расіі. Яна забрала Элізабет і Рэнэ ў Маскву. Гэтую цёцю звалі Сафі. Яна выкладала музыку ў сям'і маскоўскіх купцоў Арманд. І гэта была такая знакамітая дынастыя тэкстыльных прамышленнікаў Арманд. Евгений Иванович Арманд, гэта абрусеўшы француз, быў купцом першай гільдыі, ён быў уладальнікам і соўладальнікам буйных мануфактур. Сям'я была не проста заможнай, але і культурнай. Яны прытрымліваліся перадавых да свайго часу поглядаў, і яны жылі ў падмаскоўным Пушкіна, і ў гэтым падмаскоўным Пушкіна была такая асобая атмасфера. І калі вось Сафі, скажем, звярнулася, ці можа яна прывесці сваіх двух племянніц, да, вось Элізабет і Рэнэ, да сябе, для таго, каб яны выхоўваліся, потому што яна жыла ў доме Арманд, яны сказалі, што да, канешне. І вось яны вельмі цёпла прынялі сясцёр Стэфан. Ну і цікава, што патрапіўшы ў гэты дом, яны былі падлеткамі, гэтыя дзяўчынкі. Александр, гэта, скажем, адзін з сыноў і старэйшы яго брат Мікалай, вельмі хутка трапілі пад такое ачараванне сясцёр францужанак. І чым гэта скончылася, да? Скончылася яно тым, што потым, скажем, абодва женяцца на гэтых сёстрах. Мікалай жаніўся на Рэнэ, а Александр на Інэсе. Трэба сказаць, што дзякуючы цёце, дзякуючы Сафі, яна ведала, Элізабет, будзем я пакуль так называць, ведала рускую, нямецкую, англійскую мову, цудоўна музіцыравала на фартэпіяна. У 17 гадоў яна атрымае дакумент, які дазволіць ёй працаваць выкладчыцай. Адукаваныя, выхаваныя, з французскім шармам, да, ну вось, канешне, як жа маглі браты Арманд прайсці міма гэтага. І старшы Александр увлёкся Інэсай, ну вось Элізабет, да, пакуль. І ў 19 гадоў, калі было, значыць, Элізабет, у 1893 годзе яны абвянчаліся ў царкве вёскі Пушкіна. Паселіцца яны ў радавым маёнтку у Ільдзігіна, і першапачаткова шлюб быў вельмі шчаслівым. За 9 гадоў сумеснага жыцця у іх нарадзіцца 4 дзяцей. Гэта будзе Александр, Фёдор, Інна і Варвара. Ну, вы мне тут скажаце, што іх 5. Аб гэтым крышачку пазней. Ну і да моманту, калі яна выйдзе замуж за Александра, яна прыме праваслаўе і афіцыйна стане Елізаветай Фёдоравнай. Трэба сказаць, што сямейнае жыццё палохала і цягацела вось Елізавету. Што я маю на ўвазе? Захаваліся яе, так скажем, разважанні, што мой самы страшны кошмар стаць как Наташа Ростова в финале «Войны и мира». Наташа выйдет замуж, стала самкой. Я помню, эта фраза показалась мне ужасно обидной. Она била по мне как хлыстом. Она выковала во мне твердое желание никогда не стать самкой, а остаться человеком. А сколько вокруг нас самок? Я искренне верю, женщина призвана оставаться человеком и не терять себя в браке. Ну и калі яна, ну, так скажем, стала жонкой Александра, яна уже мела дыплом настаўніцы, і Александр падтрымліваў, так скажем, усё, што рабіла яго жонка.
ўсё жыццё, між іншым, да, ён будзе падтрымліваць усё, што будзе рабіць яго жонка. Яны разам арганізавалі школу для сялянскіх дзяцей вось у сваім маёнтку Эльгідзіна на свае сродкі. Інесса паралельна уступіць у суполку паляпшэння жыцця жанчын у Маскве. Гэтая суполка будзе вельмі, так скажам, шчыра выступаць за жаночую адукацыю, аказваць дапамогу тым, хто ў гэтым меў патрэбу, а таксама змагаліся з п'янствам і звязаным з ім развратам. Ну і ў 1900 годзе Элізабет вось менавіта прызначылі старшынёй гэтай арганізацыі. І вось тады, у пачатку 20-го стагоддзя, яна пачне вывучаць ідэалогію народніцтва і сацыялізму. Трэба сказаць, што Інесса, вось, яна была апантана гэтымі рэвалюцыйнымі ідэямі. Александр, да, ён быў хаця б лібералам, але ён быў прамышленнікам, да, і зноў жа кажу, ён вельмі моцна кахаў сваю жонку, ён, скажам, фінансава падтрымліваў яе рэвалюцыйную дзейнасць, да, хаця і не падзяляў яе такіх радыкальных поглядаў. Што адбываецца далей? Да? Што адбываецца далей? Далей у яе жыцці атрымаўся новы мужчына. Але крышачку аб гэтым, скажам, пазней. Ну вось, пакуль яшчэ Элізабет, яна адправілася у 1903 годзе з дзецьмі на адпачынак у Швейцарыю. Там яна чытае працы па марксізму і палітэканоміі, і больш ёй падабаюцца сацыял-дэмакратычныя ідэі. У Расію яна вернецца з тайным грузам нелегальнай літаратуры. Як яе ўдалося правесці гэты груз? Варвары, яе малодшай дачцы на той час было 2 гады. Уявіце сабе, мама, 4 дзяцей, якому старэйшаму было 8 гадоў, малодшай 2 гады. Вось яна вяртаецца з адпачынку ў Швейцарыю, яна на спіну прыкручвае нелегальную літаратуру, наверх накідвае такі плашч, накідку, ну і ніхто не стаў асабіста даглядаць вось гэтую шматдзетную жанчыну, яе прапусцілі. І пасля вяртання ў сваю дадому жанчына арганізавала у сябе марксісцкі гурток. Там вяліся дыспуты, слухаліся даклады, тэматычныя вячэры. І ў 1904 годзе яна ўступіць у РСДРП, стане бальшавічкай. І паколькі мы з вами ведаем, што бальшавікі яны сабе прыдумвалі партыйныя клічкі, вось у яе партыйная клічка была Інесса. І вось яе ўжо потым амаль ніхто і не будзе называць Элізабет, да, ці Лізай. Яе ўсе будуць называць Інессай. Гэтым іменем яна увойдзе ў гісторыю. У 1905 годзе яна будзе арыштавана за захоўванне нелегальнай літаратуры. Александр, яе муж, заплоціць велізарны залог 5000 рублёў, гэта былі шалёныя грошы, для таго, каб яе выпусцілі. Прасядзела яна 4 месяцы, ну, выйшла, як вы разумееце, зноў занялася вось гэтай партыйнай працай. Вела прапаганду, арганізоўвала рабочыя гурткі, падбірала людзей. Ну і трэба сказаць, што яна жонка заможнага, вельмі заможнага чалавека, яна любіла шляпы, яна любіла моду, але пасля таго, як вось яна выйшла пасля гэтага 4-месячнага заключэння ў турме, яна нават змянілася знешне, і яна змяніла стыль сваёй вопраткі. Пачала апранацца вельмі сціпла, практычна, і замест высокай такой прычоскі яна пачынае насіць такую сціплую простую касу. Вялікую увагу, так скажем, уплыў, так скажем, узрушэнне яна атрымала ад прачытання кнігі Леніна «Развіццё капіталізму ў Расіі». І вось менавіта ідэі бальшавізма, якія былі сфармуляваны менавіта Ленін.
Ну, калі яна яшчэ чытала гэтую кнігу у 1905 годзе, Ленін у міграцыі, да, і яна, так скажем, нават не думала, якую ролю адыграе гэты чалавек у яе жыцці. Ну, зноў жа кажу, да, 4 дзяцей, але зноў жа кажу, самае галоўнае не стаць самкай, да, Наташа выйдзе замуж, стала самкай, это яна прачытала у фінале вайны і міра. І зноў жа яна Інеса вывучае эканоміку, сацыялогію, гісторыю. Яна вядзе перапіску з зарубежнымі фемінісцкімі арганізацыямі. Яна становіцца ўжо такой шчырай бальшавічкай. І на гэтай глебе у яе адбываецца збліжэнне з малодшым братам мужа Уладзімірам Армандам, якому 18 гадоў, які маладзейшы яе на 11 гадоў. Уладзімір быў такім апантаным дэмакратам. Ён быў, не, это вот так вот лучше, ён быў такім, скажем, блізкім Інесе па поглядам. Ну і хутка Інеса зразумела, што яна закахалася. Закахалася ў малодшага брата свайго мужа. І што робіць Інеса? Інеса прызнаецца аб гэтым свайму мужу Александру. Ну і Александр робіць, ну, ведаеце, тут раскрываецца унікальны характар Александра Арманда. У адрозненне ад вялікай колькасці мужчын таго перыяду і нават сённяшняга часу, любога часу, ён не стаў устрайваць скандалам, ён не атрокся ад жонкі, ён не стаў помсціць. Ён дараваў жане гэта новае каханне. Ён адпусціў яе разам з дзецьмі, і больш таго, Інеса Арманд у гэтым, скажем, у гэтым сувязі яна нарадзіць яшчэ адно дзіцёнка, нарадзіць сына, хлопчыка, а Александр Арманд застанецца апорай і сябрам былой жонкі і захавае добрыя адносіны з братам. Гэта на самой справе унікальна. Таму што і Уладзімір Арманд, і Інеса, яны будуць рэвалюцыянерамі, а грошай у іх не будзе на то, каб жыць. Да? І гэтыя грошы будзе даваць Александр. Трэба сказаць, што Александр і Інеса Арманд не развядуцца. Афіцыйна разводу, скасавання шлюба не было да смерці Інесы Арманд. За, скажем, за удзел у рэвалюцыі 5-7 года Інеса была саслана на север России, і яна потым бежыць у Петербург ссылкі, а потым у Швейцарыю. Потым зноў вернецца, ў 1907 годзе Арманд зноў арыштавалі, і некалькі месяцаў яна правядзе ў лефортаўскай турме. Інеса будзе вучыць сакамерыць французскай мовы і палітэканоміі. І у верасні 1707 года яна будзе прыгаворана да 2-гадовай ссылкі ў Архангельскую губернію у горад Мезень. Ну і у, скажем, гэтым горадзе, скажем, Мезене невялікім, Інеса, скажем, ізба Інесы стане такім культурным палітычным цэнтрам у гэтай калоніі, скажем, ссыльнай. І туды прыедзе Уладзімір Арманд. Ну, а дзе ж дзіцёнак, правда, які нарадзіўся ад гэтай сувязі? Ну, гэтага дзіцёначка, хлопчыка, Андрэя, усынавіў Александр Арманд. Ён даў яму сваё прозвішча, хаця і брат таксама Арманд даў сваё імя па бацьку, ну і фактычна стаў, так скажем, бацькам для гэтага сына. Ну і вось Уладзімір Арманд і Інеса у Мезене. Ну і у гэтым Мезені, ў Архангельскай губерніі, у Уладзіміра
здарылася абвастрэнне сухоты. Сухота гэта па-беларуску туберкулёз, да? І трэба было штосьці рабіць. І зноў жа на грошы брата Александра Владимир, ён не быў сасланы, ён проста прыехаў да Інэсы, быў адпраўлены лечыцца ў Швейцарыю. Ну, уже кажу, брат адпраўляе брата вучыцца ў Швейцарыю, перад гэтым лячыцца, прабачце, ў Швейцарыі, перад гэтым гэты брат Владимир, ну, фактычна увёў яго жонку, і яго жонка нарадзіла хлопчыка, сына Андрэя, якую гэты Александр усынавіў. Ну, вось такая цікавая сямейная гісторыя Арманда. Ну, так і вось Владимир, ён ад'язджае ў Швейцарыю на лячэнне, і лісты даходзяць да Інэсы, і Інэса даведалася, што там яму становіцца горш, што ён знаходзіцца ў вельмі такім цяжкім стане фізічным, і даведаўшыся аб гэтым, у 1909 годзе Арманд бежыць з ссылкі. Як яна бежыць? Яна дачакалася, пакуль вызваляюцца група палякаў, і яна змяшалася з гэтай групай палякаў, якія ўжо адбылі свой тэрмін, і вось ёй удалося збегчы. Яна тайна пакідае расійскую імперыю і прыязджае ў Швейцарыю, але разам ім удалося пабыць вельмі недоўга. І фактычна праз 2 тыдні пасля прыезду Інэсы Арманд Уладзімір памірае ў яе на руках. Гэта быў велізарны удар для Інэсы. І ў Расію Інэса Арманд вырашыла не вяртацца. Яна спакойна зрабіла гэтую выбар, таму што яна ведала, што дзеці пад прыглядам Александра, і ў прынцыпе ўсё ў іх нармальна. Яна адпраўляецца ва Францыю, потым у Брюссель, дзе вучыцца і атрымоўвае ступень ліцэнцыята эканомікі. Потым яна вяртаецца ў Парыж і пачынае вывучаць грамадскія навукі. І вось у час жыцця ў Еўропе Арманд знаёміцца з яшчэ адным Уладзімірам Ульянавым. Ну і трэба сказаць, што Інэса, яна атрымала пасля смерці Уладзіміра, яна атрымала прапанову ад Александра, мужа. Ну, вяртайся, і будзем разам жыць, будзем разам выхоўваць, ты сына, я племянніка, да, і я даў яму сваё імя па бацьку, ну, давай ужо вяртайся, і будзем жыць, як муж і жонка. Але, як яна потым сама казала, маё мяцежнае сэрца ўжо было захвачана ідзеяй рэвалюцыі. Яна металася паміж Брюсселем і Лонданам, пакуль у 1909 годзе не адбылася, вось так, вось гэты сын Андрэй, да, ну і вось 4 дзяцей Армандаў. І пакуль яна металася, так скажам, да 1909 года. Пакуль у Парыжы яна не сустрэлася з Ленінам. І пасля размовы з ім яна канчаткова прыняла выбар і канчаткова вызначылася як бальшавічка. Ну і трэба сказаць, што тут, канешне, Крупская, да? Тут, канешне, Крупская і яе роля, да, так скажам, такога столпа, цені, якая пераўтварылася ў калону, да? Ну і ведаеце, ёсць же такая версія, што Крупская, скажем, прапанову аб рукі і сэрцы атрымала, находзяся ў турме пасля разгрому Петербургскага саюза барацьбы за вызваленне рабочага класа, ну і адказала вельмі лаканічна, ну што з жаной, так жаной. Ну і потым Крупская будзе таксама пісаць, што галоўным у іх саюзе было не каханне, а магчымасць паразмаўляць па душам о школах і рабочым движении. Вось, ну, калі срок ссылкі скончыўся, Ленін, скончыўся тэрмін ссылкі раней, чым у Крупскай, Ленін не стаў, ён не Владимир Арманд, ён не паехаў, ён не застаўся разам з Крупскай, ён уехаў за мяжу, і
не пакінуў жонцы нават адрас, дзе ён будзе жыць. І калі яна ўжо сама, у яе скончыцца тэрмін ссылкі, Надзея Крупская будзе шукаць мужа па Еўропе і знойдзе яго ў Мюнхене, у мебеліраваных пакоях пры піўной. Ну і спачатку, канешне, яна ж ўсё ж такі і яна пісала, і Ленін казаў, што іх спатканне было, скажам, раскрашана папрокамі, ну але потым ўсё ж такі Крупская цалкам растварылася ў сваём куміре. І яны вось стануць гэтай чтой Ільіча, салдатамі рэвалюцыі, для якіх рэвалюцыйная праца, зноў жа паўтаруся, сэнс іх існавання. Ну і нават мама Крупскай, пра якую я ўжо казала, Елізавета Васильевна, вось, якая займалася хатняй гаспадаркай, яна на іх, так скажем, ну, ворчала, бурчала, да? Вот уткнули свои книги и тетради, мучает себя на работе Владимир Ильич, и Надю замучил, покушать никак не дозовешься, да? То есть цалкам паглыблены гэтай працы. Ну і вось гэтае размеранае жыццё рэволюцыянераў магла бы далей быць і у такім русле і палітычнай барацьбы, калі б не з'яўленне, бачце, калі ласка, не з'яўленне Інесы Арманд. Усе, хто ведаў Інесу Арманд, яны усе ў один голос сказали: как она необыкновенно хороша. Это было какое-то чудо. Ее обаяние никто не выдержит, да? Никто не устоит. Ну і не устояў Ленін. Сустрэча ў Парыжы стала ракавой. Ему 39, ёй 35, і ў яе 5 дзяцей. Але па-ранейшаму яна ўсіх пленяла сваёй прыгажосцей і энергію. Социал-демократ Григорий Котов пригадывал: казалось, в этом человеке неисчерпаемый источник. Это был горящий костер революции. На фоне аскетичных, сознательно избегавших украшений и макияжа феминисток и революционерок Инесса выделялась как комета. Товарищи иронично предлагали включить ее в учебники марксизма как образец единства формы, неотразимой внешности и содержания революционного пыла. Ее ум подкреплялся дипломом лицензиата экономических наук, аналог кандидата наук. Что писала Крупская спочатку? В доме светлело, когда приходила Інеса. Інеса вельмі хутка зблізілася з парай, яна стала сакратаром, перакладчыкам і домаправіцельніцай у Леніна і Крупскай. І восенню 1910 года яна пераехала ў Парыж ужо канчаткова, каб быць бліжэй да сваіх сяброў. Ну і тут, канешне, узнікаюць пытанні адносін Леніна і Інесы Арманд. Да? Ну, некаторыя кажуць, што не было ў іх ніякага кахання такога плоцкага, другія кажуць, што было, і што нават ёсць дзіцёнак ад Леніна і Інесы Арманд. Ну, абсалютна розныя ходзяць чуткі аб гэтых іх раманах. Ці быў ён, ці не быў ён, да, гэты раман. У Францыі Арманд пачынае хадзіць на лекцыі ў Сарбоне і паралельна займаць пост сакратара камітэта замежных арганізацый РСДРП. У 1911 годзе Інеса пераедзе ў прыгарад Парыжа, каб выкладаць у партыйнай школе для падрыхтоўкі кадраў сярод рабочых. І калегамі па гэтаму выкладанню былі Ленін, Луначарскі, Зінов'еў, Каменеў і іншым. У 1912 годзе Арманд рашылася на такую вельмі рызыкованую місію па фальшываму пашпарту. Вось яна паедзе ў Расію, у яе будзе задача аднавіць партыйнае падполле. Аднак яе раскрыюць, і па даносу Арманд зноў апынулася ў турме. І тут зноў узнікае Александр. 1913 год, ён унёс гэтыя 5000 рублёў для таго, каб вызваліць Інесу ад тюрмы, ну і клапаціцца аб дзецях. Інеса выйшла з турмы, ёй трэба аднавіць здароўе, і яна выязджае за мяжу. У Парыжы разам з іншай бальшавічкай Людмілай Сталь яна пачне выпускаць жаночы журнал «Работніца».
выйдзе 8 нумароў, потым гэта выданне зачыняць. Але вось гэтае жаночае пытанне, яно будзе вельмі цікавіць Інесу Арманд. І у 1915 годзе Інеса Арманд і Клара Цэткін будуць арганізатарамі міжнароднай канферэнцыі жанчын-сацыялістак. Ну і ведаеце, вось калі Крупская будзе адстаиваць такі моцны шлюб, то Інеса Арманд, ёй вельмі падабалася ідэя свабоднага кахання і свабоднага шлюбу. Тым больш, што яе шлюб з Александром Армандам быў менавіта такі. І вось тое, што яна сур'ёзна задумвалася напісаць кнігу аб тым, што як гэта добра і цудоўна, ўсё ж такі сведчыць, мне падаецца, сведчыць тое, што адносіны з Ленінам у яе былі. Таму што погляды ў яе такія былі. Да, вось гэты стакан вады, да, памятаеце, да? Хто хоча піць, можа пайсці і напіцца. Надзея Крупская і Інеса Арманд, як вы ўжо зразумелі, былі поўнымі супрацьлегласцямі. Стрыманая, сціплая, уже хворая, бездзетная, далёкая ад быта і шумных кампаній Крупская стварала для Леніна спакойны, утульны, але безнадзейна сумны тыл. Ветреная, как ее называли, ветреная, влюбчивая, обаятельная, мать 5 детей, прекрасная хозяйка и друг душа общества, Инесса отчинила Ленину мир страсти и наслаждения. Французский социалист Шарль Рапопорт сказал, Ленин не спускал своих монгольских глаз с этой маленькой француженки. И так пачаўся их такие странные и таки пакутлівы союз на троих. Забота Крупской, страсть Арманд и агульная справа революции. Тут можно только здзіўляцца Крупской. Здзіўляцца тому, як жанчына, якая так растворана ў сваім мужчыне, ну, нават апантанай рэвалюцыйнымі ідэямі не ўходзіць ад гэтага мужчына, калі яго з'яўляецца іншая жанчына. Ну, 2 гады яны будуць вандраваць па Еўропе, Францыя, Швейцарыя, Польша. Абодве жанчыны за ўсіх сіл будуць падтрымліваць такую вонкавасць сяброўскіх адносін. Ну, надзею час ад часу раз'ядала ревнасць. Яна себе адчувала лишь афіцыйнай жонкай, а Ленін ён не скрываў сваёй прывязанасці да Інесі. І раздражэнне Крупская яна стрымлівала, яна сустракала Інесу з паказной радасцю, а свае сапраўдныя пачуцці яна пісала. Яна вела дзённік. Ну, ведаеце, у нас эфир, я не могу сказать усе словы, но я думаю, вы здагадаецеся. 3 слово будет пачынацца на «с», а заканчиваться на «а». Так скажем, можно пораўноўваць, так скажем, самка собаки. Эта крашеная смогла переспорить Ильича в вопросах о трет-унионах, и он изменил позицию. Это немыслимо. Гэты дзённік знаходзіцца у Злучаных Штатах Америки у архіве Крупской. Да? В Злучаных Штатах есть такие архивы. Ну и пик драмы гэта восень 1913 года, Кракаў. Ну, знешне гэта былі такія спакойныя адносіны. Крупская нават писала, в ней было много какой-то жизнерадостности и горячности. Были рады Инессе. Она рассказывала мне о своих детях. Однажды мое терпение лопнуло. Я заявила Володе о разводе. Ленин и Инесса, пишет Крупская, обрадовались, планируя совместную жизнь в Кракове с детьми Арманд. И Крупская нават пачынае дапамагаць Леніну шукаць кватэру. Ну, раптоўна Інеса Арманд з'ехала. Ну, и тут
Крупская думала, што яе будзе, так скажем, Інесу правінцыяльнае жыццё, такое жыццё простае, не, ёй трэба феерверк, да? Но рэчаіснасць яна была больш жорсткай. Ленін сам парваў вось гэтыя адносіны. Каханне Леніна да Арманд было настолькі моцным, што пачало перашкаджаць самаму галоўнай справе яго жыцця, гэта рэвалюцыйнай працы. З'явіліся такія спачатку шепаток, потым гучна тое, што вождь заблудзіўся між двух юбак, што он пад каблуком Інесы, і гэта ўсё порціла, так скажем, яго імідж. Ленін вярнуўся к Крупскай, ці больш правільна сказаць, ён вярнуўся да працы, таму што, зноў жа кажу, у служэнні Леніну Крупская, канешне, гэта на першым месцы, таму што ў адносінах з Арманд гэта служэнне Леніна Арманд. Ну, а Ленін, як хлопчык, які ўжо прывык, што ўсе жанчыны, якія вакол яго акружаюць, павінны служыць толькі яму. Ну і зноў жа кажу, да, вось шмат часу, і вось гэтая ненармальная сітуацыя, якая здарылася ўжо ў 1913 годзе, гэта ўсё, так скажем, трыгерыла гэтую сітуацыю. Ну і зноў жа кажу, Ленін вярнуўся к Крупскай. Але у 1917 годзе у Расію яны вернуцца ўтраіх. Вось у гэтым знакамітам вагоне, запламбіраваным, і вось усё гэта будзе ўжо, так скажем, канец, пачатак другой гісторыі, працяг, я б так сказала, да? Ну, гэта вось фотаздымкі яе пры арышце, калі яна будзе адпраўлена ў Петербург у 13 годзе. Ну і я думаю, што вось пра тое, як у іх ужо, так скажем, адносіны у 17 годзе мы ўжо паразмаўляем з вами у наступны раз, таму што гэта будуць вельмі такія цікавыя, трагічныя, скажем, старонкі, і зноў жа мы вось будзем звяртаць увагу на адданасць Крупскай Леніну, наколькі можа працягнуцца вось гэтае каханне жанчыны, якая будзе дараваць свайму мужчыне вось тое, што рабіў Ленін. Аб гэтым мы паразмаўляем з вами ўжо ў наступны аўторак. Добрага ўсім дня!